Шум лесу, воўчы вой, голас вальхва. Всеслав чарадзей, князь полацкі, народжаны ад чараў ідзе праз ноч. Нарадзіўся не проста ад агню, ад вальхвоў, Всеслав чарадзей, як знак для братоў. Полацк яго трон не проста пасад, ён князь, як бура, як воля, як лад. Сафійскі сабор, як вянец на зямлі, ён будаваў не страхам, а сілай душы. Няміга, як полымя, крывавы ручай, ён ішоў не на міласць, ён ішоў, як вайна. Всеслав не проста князь, ён воўк уначы, Полацк яго след, яго пульс, яго крык, ён бег праз лясы, перасякаў шлях гор, у кожным удары, як гром па пытанню. У Кіеве трон, але не па крыві. Ён узяў яго сілай, не ласкай, не мрой. Ізяслаў дрыжэў, а народ як рака, Всеслаў як хваля, што змывае века. Ён не быў хрысціянін, ён сын зямлі, дзе вальхвы гаварылі, дзе духі жылі. Ваўкалак няхай алень у страху у агні. Ён князь, як легенда, як святло ў цямноце. Всеслав не проста князь, ён воўк уначы, Полацк яго след, яго пульс, яго крык, ён бег праз лясы, перасякаў шлях гор, у кожным удары, як гром па пытанню. Ён не ў летапісах, ён у крыві ў зямлі, у кожным, хто шукае свой шлях у імлі. Ён частка Полацка, частка роднай мары, дзе князь не тытул, а голас гітары. Всеслав як агонь, што не гасне ў снягах, як пульс, што ідзе па начных шляхах. І калі ты чуеш той шэпт у цішы, знай, гэта ён у табе ў душы. І вальхвы казалі, пройдзе тысяча год, ён вернецца з агнём у 2020 абход. Калі зноў над Полатай падымецца туман, і рубон загудзе, як родны талерман. Всеслав узыдзе не ў бронзе, у жывым, з воўчым сэрцам, з агнём, з родным імем. Ён пройдзе па Полацку, як па вечнай сцяжыне, і пазнае яго кожны ў сабе, у радні.